Кніга Псальмаў, Псальм 77. Кіраўніку хору, паводле Ідытун, Асафа, Псальм. Голасам маім усклікнуў я да Господа, голасам маім да Бога, і схіліўся ён да мяне. У дзень бяды маёй шукаў я Бога, рукі мае ўначы працягнуты і не стамляюцца. Не захацела суцешыцца душа мая. Успамінаю я Бога і ўздыхаю скрушна, хвалююся, і слабее дух мой. Ты пазбавіў сну павекі вока майго. Быў я стурбаваны і не гаварыў нічога. Падумаў я пра былыя дні і аднавіў у думках гады спрадвечныя. Пачаў я разважаць уначы з сэрцам сваім і практыкаваўся і даследаваў дух мой. Няўжо Бог адкіне навечна, няўжо не вырашыць, каб адгэтуль быць больш спагадным? Ці ж спыніўся ён канчаткова ў міласэрнасці сваёй, перапыніў слова ад пакалення да пакалення? Ці ж Бог забыўся мілаваць, ці ж затрымае ў гневе сваім міласэрныя справы свае? І сказаў я: гэта рана мая, перамяненне правіцы узвышняга. Буду памятаць я пра справы Господа, буду памятаць ад пачатку пра дзівосы свае. І буду я разважаць пра ўсе справы твае, і буду практыкавацца ў вынаходніцтвах тваіх. У святасці, Божа, дарога твая, які Бог такі вялікі, як Бог наш. Ты Бог, што чыніш цуды, даў спазнаць сярод народаў магуцце сваё. Адкупіў ты рукою тваёй народ твой, сыноў Якуба і Язэпа. Пабачылі цябе воды, Божа, пабачылі цябе воды і засмуціліся. Між тым здрыгануліся і бездані. Хмары палілі ваду, аблокі падалі голас, між тым стрэлы твае пралятаюць. Голас грому твайго наўкола, асвяцілі маланкі твае ўвесь свет, здрыганулася і затрэслася зямля. У моры дарога твая, і сцежкі твае па шматлікіх водах, і сляды твае не пазнаюцца. Ты правёў народ твой бы авечак рукою Майсея і Аарона.